Легенда про птушку. Авторская программа Анастасии Аудзевич. Хвала Христу, паважаныя слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. З вами Анастасія Аудзевич і гэта легенда пра птушку. І сёння я знаходжуся у нашай новай адрамантаванай студыі у новым доме Радыё Марыя. І вельмі з гэтага цешуся. Ужо распачаўся адвент, і таму я прапаную бліжэй пазнаёміцца з адной вельмі цікавай птушачкай, даведацца легенды пра яе, даведацца, чаму яна так афарбаваная, пачуць гісторыю пра яе такія незвычайныя шлюбныя рытуалы, скажам так, і, конечно, узгадаем вельмі знакамітую песню «Малиновки, заслышав голосок». І, конечно, вы уже здагадаліся, што распавядаць сёння я буду вам пра малінаўку або заранку. Гэта другая назва гэтай птушачкі. Калі мы кажам каляды, Новы год і так далей, мы заўжды ўяўляем вось такога сытага Санта-Клауса або Деда Мороза і шмат чырвонага колера. Але ёсць яшчэ адзін вельмі прыгожы і незвычайны сімвал раства ды надыходзячага затым Новага года, гэта малінаўка. І, канешне, гэта больш такі сімвал вядомы ў Еўропе, асабліва ў Великабрытаніі. І, дарэчы, менавіта з Великабрытаніі і прыйшла да нас вось гэтая птушка як сімвал Божага нараджэння. Там вакол яе вельмі вялікі ажыятаж. Вось. І легенд пра гэтую птушку шмат. Дарэчы, пачну з адной такой досыць далёкай, бо мы часам сэнсуем, што малінаўка гэта ўсё ж такі птушка, якая прыносіць нам вясну, ды хутчэй яе можна было так далучыць дзесьці да Вялікадня, так? Але гэта таму, што ў нашых краях гэта птушка пералётная. Яна адлятае ў вырай, пазімуе і зноў вяртаецца. У той жа Великабрытаніі, як я казала, гэтая птушка нікуды не адлятае і там зімуе. Вось. І першая легенда, я нават і хачу яе зачытаць, яна распавядае нам менавіта пра падзеі, які мы можам пабачыць, скажам так, у веснавы перыяд. Легенда гэта запісана Сельмай Лагерлёв у яе вялікай кнігі «Паданні пра Хрыста». Нават зачытаю. У даўнія часы, калі пан Бог стварыў неба і зямлю, расліны і жывёл, стварыў ён і маленькую, зусім шэрую птушачку, назваўшы яе малінаўкай. Як толькі ён выпусціў яе з рук, яна паляцела па райскім садзе. Насустрач ёй трапляліся іншыя птушкі з яркімі рознакаляровымі пер'ямі. Гледзячы на іх, малінаўцы хацелася палюбавацца і на сябе. Яна апусцілася да возера, але, пабачыўшы сваё адлюстраванне, толькі засмуцілася. Уся яна была шэрага колеру. Тады яна вярнулася да свайго стваральніка і спытала, чаму ж ён назваў яе малінаўкай, дзе гэты прыгожыя малінавыя пёрышкі, дзе гэтыя пёры, бо яна ўся шэрая, ад дзюбы аж да хвосціка. Але Гасподзь адказаў, што ёй самой належыць заслужыць іх. Гэтую гісторыю малінаўкі пераказвалі адна адной з пакалення ў пакаленне. І вось аднойчы так сталася, што мама малінаўка распавядала сваім птушанятам гэтую гісторыю, а гнездо гэтай мамы знаходзілася якраз на ўгорку бліз Іерусаліма, і раптам яна змоўкла. Бо з гарадской брамы з'явіліся людзі. Шалёны натоўп вёў траіх асуджаных да распяцця. На аднаго з іх быў складзены вянок з цярноўніку, у якога калючкі ўпіваліся ў лоб. Па твары струменілася кроў. У птушачкі сціснулася сэрца. І наша адважная малінаўка паляцела да гэтага распятага чалавека. Яна спрабавала неяк дапамагчы яму вырваць вось гэтыя шыпы, якія ўпіліся ў скуру, але ў яе нічога не атрымоўвалася. Яна перапацкалася ўся ў гэтую кроў, і калі яна зразумела, што яна
вельмі слабая ды малая і нічога не трымаюцца, яна да апошняга моманту трывалася ў паверсе і спявала сваю жалобную песню, каб хоць неяк падтрымаць вось гэтага паміраючага чалавека. Потым яна паляцела да ручая. Яна хацела змыць сабе кроў. Але дзіўная справа, колькі яна не спрабавала, гэтага ў яе не атрымалася. Бо кроў таго, хто пакутваў, ператварылася ў колер яе пёраў. З тых часоў ва ўсіх малінавак грудкі гараць вогненным чырвоным бляскам. Вось такая цікавая легенда. Канешне, яна чымсьці пераклікаецца з легендай пра шчыгла. Так, дарэчы, ўжо была пра гэтую птушку праграма, але малінаўка адзіная птушка, якая спявала паміраючаму Езусу. І мы таксама маем і яшчэ адну вельмі прыгожую легенду. Бо ці ведаеце вы, што менавіта малінаўка прысутнічала пры нараджэнні маленькага Езуса? Так, вось вам гісторыя. Ноч, калі нарадзіўся Езус, была вельмі холодная. Маці Марыя ўсё неяк спрабавала сагрэць гэтага немаўлятку ў Езуса. Весь час вецер задзімаў у стайню, і агонь павінен быў вось-вось згаснуць. Яна спрабавала папрасіць кагосьці аб дапамогі, але нікога побач не было, жывёлы спалі. Яна звярталася там і да восліка, і да вала, і да авечак, хто быў у стайні, але ўсе маўчалі, усе спалі. І яна ўжо амаль страціла надзею, а сама не магла дайсці ад немаўлятка. І вось яна была вельмі здзіўленая, калі пачула, што дзесьці вельмі побач ёсць такое бесперапыннае плясканне птушыных крылаў. І гэта была хто? Канешне, нашая малінаўка. Бачачы вось гэтую бездапаможнасць Марыі, птушачка энергічна захлопала крыламі, каб дзьмуць вось такім паветрам на гэтыя вугельчыкі. І тым самым яна не давала агню цалкам згаснуць. Трымалася ў паветра і махала крыламі бесперапынна. І раптам полымя зноў узнялося. Але гэта было раптам. І менавіта гэты агонь ён апаліў маленькую птушку. Яна загарэлася. Але працягвала махаць, махаць крыламі, працягвала падтрымліваць вось гэтае цяпло, каб маленькаму Езусу было цёпла. Калі агонь разгарэўся, Марыя ўжо падышла, дадала туды дрэва, ўсё было добра, і яна ўзяла ў рукі маленькую птушку. Птушка была ўся апаленая агнём. Яна памірала. Марыя трымае яе ў руках. Яна яе благаслаўляе, цалуе, гладзіць, песціць і кажа: «Паслухай, маленькая мая, вось менавіта з гэтага часу няхай твая апаленая грудка будзе чырвонай, як тое пламя. І гэта будзе такім добрым успамінам на твой добры учынак». Вось чаму малінаўка мае вось гэтую чырвона-малінава-рудую такую грудку, такую пер'яркая. Бо гэта быў такі дотык паны Марыі да яе. Вось такая цудоўная, добрая легенда пра малінаўку, якая распавядае нам, як жа так сталася, што малінаўка – гэта сапраўдная птушка Божага нараджэння, раства. І сапраўды гэтая легенда, яна вельмі распаўсюджаная ў Еўропе. Яна стала вельмі такой знакамітай дзесьці ў 18-19 стагоддзі. Зараз бы казалі, што гэта быў такі брэнд. Малінаўка трапляе на паштоўкі, якімі людзі віншавалі адзін аднаго менавіта з гэтым святам. Малінаўка трапляе як некая цацка, якою прыгожвалі елку, робіць усялякія калядныя торцікі ды печыва ў выглядзе малінаўкі. І ўсё гэта дайшло нават да нашых дзён. І зараз, калі вось на нашай прасторы мы дасылаем адзін аднаму паштоўкі, напрыклад, з гэтым Дзедам Марозам ці там куранты, так? А ў іх у Великабрытаніі так засталося. Гэта ўжо такая народная традыцыя, што на паштоўкі ёсць выява гэтай птушкі, малінаўкі.
І ўвогуле так пайшло, што пачалі людзі лічыць, што малінаўка гэта сапраўдная такая птушка, якая мае ласку Бога. А менавіта яна пераносіць малітвы людзей да Бога. Ёсць вось такое павер'е. Кажуць, што яна селіцца побач з хатамі. І вось такая цікавостка, што калі людзі моляцца ўжо за сваіх памерлых, то менавіта вось гэтыя малітвы малінаўка нясе да Бога. Ёсць такая прыкмета у Англіі, што вось душы, якія зараз трываюць трапілі ў чысціц, трываюць там, то вось малінаўка можа аднесці гэтую малітву туды ў чысціц і нават аднесці крыху вадзічкі гэтаму чалавеку, бо ў яе ёсць такой дазвол ад Бога. Гэта па-першае, па-другое, кажуць, што калі малінаўка пасялілася каля хаты, то менавіта з таго, што чалавек шмат моліцца. І вось яна нават жыве побач, каб гэтыя малітвы адносіць. Ось такія цікавосткі, такія прыкметы ёсць пра гэтую птушачку. Але давайте крочыць далей па гісторыі гэтай фантастычнай птушкі. Калі вы адкрыеце слоўнік ангельскай мовы, то побач са словам «робін», гэта пераклад на ангельскую мову малінаўкі, вы пабачыце і яшчэ адно слова «паштальён». Так, сапраўды, ангельская «робін» перакладаецца першае як малінаўка, а другое як паштальён. Як жа так сталася? Глядзіце, малінаўка трапляе на паштоўкі, так? Паштоўкі разносяць паштальёны. Паштальёнаў пачынаюць называць малінаўкамі Божага нараджэння, перыяда адвенту, так? Таго і павялося, што паштальён па-ангельску так і называецца малінаўка. Цікавостка яшчэ і ў тым, што нават вось уніформа, гэта спецыяльнае адзенне, у якім разносілі гэту пошту, гэтыя малінаўкі, паштальёны, яна таксама мела вельмі прывабны малінавы, такі ружовы колер. І, дарэчы, вось і ў нашы часы зараз можна пабачыць, што шмат якіх такіх паштовых кампаній у Англіі захавалі гэты колер, і іх супрацоўнікі, і нават машыны, якія развозяць пасылкі ды пошту, таксама маюць вось гэта чырвоны малінавы такі колер. Вельмі такая вялікая цікавостка, на мой погляд, што нават у нашы часы мы памятаем малінаўку вось у такім незвычайным выглядзе. Яшчэ хачу што ўзгадаць. Малінаўка, вы ўсе ўяўляеце, як яна выглядае. Маленькая шэрая птушачка, так, з такім руда-чырвоным пяром на грудкі. Уявілі сабе? А вось зараз давайте акунемся крыху ў гісторыю. Узгадаем такія часы сярэднявечча легендарнага кельцкага караля Артура, таго самага, які шукаў калісьці святы Грааль, тую чашу, па легендзе з якой можна папіць і атрымаць прабачэнне ўсіх грахоў. Канешне, узгадаем, што пры ім стаялі рыцары, якія хадзілі ў крыжовыя паходы, каб падшукаць гэтую чашу Грааля. А ў той жа час жыў Робін Гуд, які рабаваў багацеяў, усё раздаваў бедным, і ён жыў у Шэрвудскім лесе. Далей па гісторыі была 100гадовая вайна паміж Англіяй і Францыяй. Францыя перамагла, Англія не. Пачаліся усялякія праблемы ўнутры краіны, пачалася вось гэтая вайна чырвонай ды белай ружы. Далей мы маем па гісторыі ордэн мечаносцаў, тэўтонскі ордэн, лівонскі ордэн, якія прыходзілі на тэрыторыю сучаснай Польшчы, Літвы, Латвіі, Эстоніі, карацей кажучы, на нашы землі. Вось, і, канешне, гэта былі каталікі, якія хацелі і скарыць землі, але і хрысціць іх. Вось такія рыцары рэфармацыя. Чаму я гэта ўсё распавядаю? Вось уявіце, такі вялікі кавалак часу, столькі падзей гістарычных, і ўсе мы чулі там і пра тэўтонцаў, так, і пра лівонскі ордэн, пра мечаносцаў, дзесьці гэты кароль Артур жыў, але гэта нешта такое далёкае. А вось гісторыя пра Робін Гуда, напэўна, вядома ўсім. І калі я гэта ўсё распавядала, вось упэўнена, што адзінае, што было знаёмым, вельмі знаёмым, гэта гісторыя пра гэтага разбойніка Робіна Гуда, які жыў у гэтым лесе і раздаваў усё багацце. Але чаму Робін Гуд?
Гэта ж была мянушка, бо навукоўцы, дарэчы, даследавалі, што гэта быў сапраўдны такі чалавек, ён жыў, цяжка сказаць, хто менавіта гэта быў, але ўсё ж такі гэта навукова пацверджана рэальная персона. Дык вось, Робін – гэта малінаўка. Гэтага чалавека звалі малінаўкай, а гуд – гэта не ад англійскага гуд, добра, а гуд – гэта капялюш, такі капюшон, які ў тыя часы насілі ўсе разбойнікі, якія сябе паважалі. Вось, то бок Робін Гуд – гэта малінаўка ў капелюшы. І гэта нацыянальны герой Великабрытаніі, нацыянальны герой Англіі. Менавіта з таго, што гэтая птушка лічыцца нацыянальнай птушкай. І вядомы паэт, калі не памыляюся, Роберта Саўці, ён сказаў: імя Робіна будуць памятаць, пакуль Англія застаецца Англіяй. Вось. Таму мы маем і яшчэ такую вельмі цудоўную малінаўку, якая рабавала багатых, раздавала ўсё бедным. Робін Гуд. Вось, шчыра кажучы, незалежна ад таго, вось дзе шукаць гэтае тлумачэнне, чаму малінаўка такая прывабная. Ці ў хлеве у Бэтлееме, або, не ведаю, у Робіна Гуда, або ў брытанскай паштовай сістэме. Але сапраўды птушка гэта фантастычная, і яна з'яўляецца сапраўднай птушкай Божага нараджэння. Заранка або малінаўка, яна з'яўляецца сімвалам абнаўлення, з'яўляецца сімвалам новых пачынанняў, некага такога адраджэння. І вось ад старажытнасці да сучасных часоў гэта маленькая птушачка заўсёды асацыюецца з новым жыццём, з надзеяй, з адданасцю, з працай і, канешне, з поспехам у гэтай працы. Сама малінка або заранка, яна адносіцца да птушкі сямейства мухалоўкавых. Пабачыць, дазнацца, што гэта менавіта яна, вельмі лёгка. Невялікая памерам з верабейку, шэрага колеру, рудая грудка. Дарэчы, чым больш сталая ўжо па ўзросце птушка, тым больш яркае пер'е мае. І, канешне, хлопчыкі, яны больш яркія. А вось маладыя птушачкі, яны ўвогуле шэрыя. То бок даведацца, што гэта малінаўка, не цяжка. Але маем такую цікавостку, ёсць толькі адзіная малінаўка, і яна блакітная, так ёй называюць, голубая малінаўка. Я спампавала фотаздымак, адзіна ў свеце блакітная малінаўка. Хутчэй блакітная малінаўка, але маем і такую цікавостку. Вось тут крыху гледачам шансуе больш, бо можна яе пабачыць будзе. Так, я спампавала фотаздымак. Рускамоўная зарянка, птушка атрымала вось гэтую назву за свае раннія спевы, бо пачынае яна спяваць, калі толькі ўзыходзіць сонца. Днём яны крыху прыпыняюцца ў спевах, а ўжо часцяком да вячэрнай зоркі зноў пачынаюць гэты канцэрт. Іх спевы вельмі прыгожыя. Напэўна, усе людзі іх чулі. Дарэчы, вось маё такое ўласнае, што спевы заранкі – гэта спевы з майго дзяцінства. Бо калі мама падымала раніцай збіраць маліну, то пакуль яе збіраеш, ось чула менавіта гэтыя спевы. Таму малінаўка вельмі прыгожа. І гэта такі напамін пра маё дзяцінства. Спяваюць у заранак, у малінавак і дзяўчынкі, і хлопчыкі. Не люблю слова вось самец і самка, дзяўчынкі і хлопчыкі. Спяваюць вельмі прыгожа, спяваюць громка, але у чым цікавостка? Хлопчыкі, яны гэтымі спевамі пазначаюць сваю тэрыторыю. Вось, каб адзін не залетаў на тэрыторыю другога. Увогуле, заранкі або малінаўкі – гэта птушкі, якія вельмі прыязныя для чалавека. Яны селяцца побач зусім блізка, асабліва вясной, можна іх вельмі блізенька пабачыць каля хат і гэтак далей. Я крыху пазней распавядаў, чаму так, але ўзгадаем вось тое, што я казала раней, да, што калі малінаўка селіцца побач з чалавекам, то гэта менавіта з таго, што яна адносіць малітвы гэтага чалавека адразу ж да Бога. Вось, таму
побач з чалавекам. Гэта ўжо факт. Сустрэць заранак або малінавак можна ад паўночнага мора да Афрыкі. Яны любяць сяліцца ў хмызняку, у густых лесах, у зарасніках ляшчыны, напрыклад, алешыны. Іх лёгка можна пабачыць і ў гарадскіх парках. Нягледзячы на вось такую мілавідную, прывабную знешнасць, гэта птушачкі з вельмі складаным характарам, бо яны пастаянна скандаляць за сваю тэрыторыю не толькі з іншымі птушкамі, але і са сваімі суродзічамі, адстойваючы свой участак. І, дарэчы, б'юцца самцы там гэты хлопцы насмерць. Калі ўжо разышлася гэтая птушка, то хлопчык можа нават дзяўчынку пакрыўдзіць. Трапляе часам і дзяўчатах, якіх часам памылкова прымаюць за чужакоў. Вось. Малінаўкі ставяцца ўвогуле, як я казала, да пералётных птушак. І пасля таго, як яны вяртаюцца да нас, яны заўжды ляцяць туды, адкуль паляцелі. То есть, дзе нарадзіліся, туды і вяртаюцца. Таму, калі ўжо малінаўка прыкмеціла некае месца сябе, то яна туды вернецца. Можаце быць упэўнены, абавязкова туды і вернецца. Дзе нарадзілася, туды і прылятаем. Адсюль маем, што жыве побач з чалавекам, адсюды маем, што адносіць вось гэтыя малітвы да Бога. Вось такая взаемасувязь. У малінавак вельмі незвычайны, скажем так, шлюбны рытуал. Калі ўсіх птушак, як у людзей, жартую, усе хлопчыкі стараюцца неяк так прывабна выглядаць, нейкія падаруначкі дзяўчатам зделаць, то гэта размова не пра малінавак. У іх усё наадварот. Хлопцы так занятыя сваёй тэрыторыяй, яе аховай, што ні на кога не звяртаюць ніякай увагі. А вось дзяўчаты, яны бяруць ініцыятыву ў свае, хацела сказаць, рукі, напэўна, крылы, і прылятаюць самі на тэрыторыю кавалера. Далей гэты паненка спявае яму, махае крыламі, увогуле неяк так прываблівае да сабе. А што робіць наш кавалер? Ён яе праганяе. Так. І што атрымоўваецца ў птушак? Як кажуць, гоняць у дзверы, уваходзь у акно. Птушка, дзяўчынка адлятае крыху далей, хаваецца дзесьці ў хмызняку нейкім за стваламі, каб ён не бачыў, і зноў працягвае яму спяваць. І вось у выніку такой аблогі праз дня 2, 3, 4, 5, як ужо пойдзе, гэтая крэпасць падае, і хлопец, здаецца, ён прыймае вось гэтую чужачку і ўжо вымушаны ствараць з ёй сям'ю. А далей все як у людзей. Пабудавалі гняздо, яйкі, дзеткі, клапоты, турботы. Дарэчы, гняздо будуе сама самка, дзяўчынка. А вось ужо клопат пра маленькіх яны дзеляць папалам. З малінаўкі за лета спрабуюць вывесці дзетак двойчы, першы раз дзесьці ў маі, другі ў ліпені. Вось, першыя птушаняты, якія нарадзіліся, яны застаюцца побач з бацькамі, прыгаюць па зямлі. Яны шэранькія, іх не надта бачна. Вось бацькі ўжо рыхтуюцца, каб зноў завесці наступных дзетак. Вось, і старэйшыя жывуць пры іх. Цікавая рэч вось у чым. Гэтыя маладыя птушкі, яны жывуць побач з бацькамі, і больш сталыя малінаўкі бацькі, каб неяк так іх навучыць, калі бачыць нейкую перашкоду ці некага ворага, ведаеце, як яны кажуць сваім дзеткам, каб тыя змоўклі. Яны кажуць цыц. Вось сапраўды, вось як мы людзі, яны кажуць цыц, і гэта сігнал, каб маладыя малінаўкі замаўкалі. Таму ёсць меркаванне, што калі мы хацім камусьці сказаць, каб ён змаўчаў, мы што кажам? Цыц. Ох, ёсць меркаванне, што мы ўзялі гэта ад малінавак. Вось, але крочым далей, жывуць гэтыя маладыя птушкі побач з бацькамі толькі да таго часу, пакуль іх грудка не пачне неяк так афарбоўвацца. Калі толькі бацька гэта пабачыў, ён што? Так, выганяе гэтых птушак са сваёй тэрыторыі, і больш ім у бацькоўскім доме знаходзіцца нельга. Вось так.
Вельмі часта малінаўкі становяцца прыёмнымі бацькамі для зязюлі. Я пра гэта распавядала ў праграме пра зязюлю, якая ўжо была у нас, напэўне, у траўні, калі я не памыляюся, ці ў ліпені, напэўна, яна выйшла. Вось, то сапраўды яны вельмі часта гэтыя птушкі гадуюць гэтых маленькіх зязюлек. Таксама такая асаблівасць. Хтосьці можа сказаць, што зараз зімы сталі мяккія і яны часам бачаць гэтых малінавак, гэтых птушак побач з хатай. Так, сапраўды, гэтыя пералётныя птушкі часам сталі аставацца ў нас зімаваць. І дзе мы іх бачым? Вельмі часта побач з вераб'ямі, каля кармушак. Усё добра, усё выдатна, прыкармлівайце, ёсць вялікі шанец таго, што птушка не вернецца потым там, дзе нарадзілася, а застанецца каля вас, каля вашай кармушкі і будзе у вас ужо потым цешыць сваімі спевамі. Але таксама ёсць цікавостка. Анатамічная нейкая такая асаблівасць, тое, што малінаўка не можа сесці на тую кармушку, як верабейка ці, напрыклад, сінічка. Ёй патрэбна прамая такая падлога, шырокі такі паддон, вось, каб яна станавілася сваёй лапкай. Таму зерне насыпайце дзесьці на такі шырокі паддон, вось, да, каб птушка магла стаяць прама. Чым харчуюцца малінаўкі? Які ж рацыён? Рацыён вельмі звычайны. Гэта казуркі ў летні перыяд, так, гэта ўсякія чарвякі, лічынкі і так далей. Розныя ягадкі бліжэй да осені, рабіна, крушына, бузіна і так далей. І, канешне, насенне. Асабліва сілкуюцца яны насеннем елкі. Не адмаўляюцца ніколі гэтай птушкі і ад семак сланечніка. Таму прывучайце, прыкармлівайце, вось, будзеце потым у раніцу радавацца іх спевам. Дарэчы, на Беларусі ёсць вельмі такая цікавая прыкмета. Казалі, калі побач з домам паявілася малінаўка, то ў доме будзе мір, пір ды спакой. Вось так, мір, пір ды спакой. Гэта нейкі такі адгалосак, магчыма, ад Англіі, але вось і нашы продкі гэта заўважалі, што калі малінаўка побач, то будзе ўсё добра. Канешне, малінаўка як такі нацыянальны сімвал Англіі увайшла вельмі шырока не толькі ў ангельскую, але ўвогуле ў літаратуру, ў мастацтва ўсёй Еўропе. Каго ж мы можам узгадаць? Мэри Поппінс. Што там ёй было? У яе ж была птушка, якая ёй дапамагала навадзіць парадак у гэтым дзіцячым хаусе. І гэтая птушка была малінаўка. Калі закрануць больш штосьці сучаснае, калі ласка, Гаррі Поттер. Кніга Гаррі Поттер і вязень Аскабара. Там таксама ёсць птушка, і гэта птушка малінаўка. Вось хто тут больш таком маладзейшае пакаленне, так, птушка, якую звалі Патронус, гэта быў такі магутны вартавы, які служыў такой абаронай. І менавіта гэтая птушка, гэта і ёсць малінаўка. Халодны дом Чарльза Дікенса, там таксама ёсць малінаўка, і гэта там у кнігі вельмі такі яскравы сімвал адкуплення. Таямнічы сад, напэўна, шмат хто чытаў, ці сам, ці дзеткам. Малінаўка, гэта ж быў першы сябар гэтай маленькай дзяўчынкі Марыі Ленакс, якая прыехала ў Англію, і пакуль яна там адшукала гэты чароўны ключык, яна ж сябравала менавіта толькі з малінаўкай. Хронікі Нарніі Льюіса. Там малінаўка зноў у нас з'яўляецца, яна там праваднік, які дапамагае Люсі знайсці дарогу. Вось так, Робін, нацыянальная птушка Великабрытаніі, як шырока ўвайшла ў літаратуру. І не толькі ў літаратуру, але і ў мастацтва. Ёсць вельмі знакаміты цыкл карцін пра малінаўку, і там ёсць яшчэ такія таямнічыя чароўны істот, я бы так казала, селякія эльфы і гэтак далей, такі казачны свет. Маляваў гэтыя карціны Джон Анстер Фіцджеральд. Цікава тое, што гэта было такое супрацівастаянне нібыта, вось малінаўка як сімвал хрысціянства і гэтай казачнай істоты. І гэта была не адна карціна, а цэлы такі цыкл карцін. І кожная карціна мае сваю назву. Там, дарэчы, так і называліся «Хто забіў малінаўку?», «Малінаўка абараняе сваё гняздо», «Паленая малінаўка». Гэта я распавядаю пра назвы карцін. То есть везде
ідзе у гэтых вось месцах малінаўка як такое супрацьстаянне вось гэтаму паганству. Вось такі шэраг карцін быў задуманы. Цікава тое, што вось з легенды, з якой я пачынала пра гэтай кропелькі крыві пана Езуса, які засталіся на птушкі, менавіта гэтая легенда легла ў аснову кнігі вядомай шведскай пісьменніцы Сельмы Лагерлёф, пра якой я ўжо казала, так? І гэтую ж легенду скарыстаў, з яе пачынаецца дэтэктыўны раман нарвежскага аўтара Ю Несбе. Кніга, дарэчы, называецца «Краснашэйка». Яе так чамусьці пераклалі на рускую мову, але «Краснашэйка», дарэчы, перакладаецца ўвогуле як «Малінаўка». Там кніга павінна была б называцца «Малінаўка». І гэты раман, ён прызнаны лепшым нарвежскім крымінальным раманам за ўсе часы. Калі вы трапіце на востраў Мэн, то там дзеткам калыханку спявае малінаўка і пяе яна пра малінавак. Ось так, ёсць нават свая асаблівая калыханка. Не ведаю, як казаць, малінаўская з вострава Мэн. Ёсць знікаючая мова баскская. І вось сімвалам гэтай знікаючай мовы таксама з'яўляецца малінаўка. Напэўна, такая цікавостка, вось не шмат хто і ў Беларусі гаворыць на беларускай мове, але малінаўка там ахоўвае гэтую знікаючую мову. Ну, каго яшчэ ўзгадаць? Бэтмена. Мы ж усе ведаем гэтага супергероя Бэтмен. А ў Бэтмена быў дапаможнік, напарнік. І напарніка звалі Робін. І Робін – гэта таксама адсылка к той же самай малінаўкі, бо Робін па-ангельску – гэта малінаўка. Вось. Таму вельмі так яскрава увайшла малінаўка ў літаратуру і ў мастацтва. Дарэчы, я хачу яшчэ ўзгадаць, што ёсць вельмі знакамітая карціна, яна так называецца «Блакітная заранка» Джона Адзюбона. Вельмі знакамітая карціна, там вось гэтая блакітная малінаўка сядзіць на галінцы. Музыка. Там таксама малінаўка засвяцілася. Яна згадваецца ў шматлікіх песнях ад класічнай ангельскай народнай песні «The Robin Return». Калі перакласці, то малінаўка заўжды вяртаецца. Малінаўка заўжды вяртаецца і прыносіць нам надзею. Вось такая народная кельтская песня. То нават сучасныя выканаўцы, як тая ж вядомая Сія, у яе ёсць таксама вельмі вядомая песня «Birds Set Fire». Гэта таксама спяваецца пра малінаўку, птушка, якая нарадзілася з агня. І вось так музычна я падыходжу. Так, вы ўжо дагадаліся. Як кажуць, фільм заснаваны на рэальных падзеях, да рэальных падзей. Здагадаліся вы, што я хачу распавесці пра першы дзень новага. Калісьці 1981 года ўсе савецкія гледачы традыцыйна прытуліліся тады да тэлеэкранаў, бо ў эфіры ішоў фестываль «Песня года». Гучалі хіты мінулага алімпійскага года. І было штосьці новага. Двойчы ў канцэрце давялося выступаць гасцям з Беларусі. Так, беларусы, ансамбль гэты «Верасы», яны таксама там спявалі. І вот перад іх другім выхадам на сцэну вядучая фестывалю Таццяна Каршылава па такой добрай традыцыі прадстаўляла аўтараў песні, якой будзе выканана. І вось мы пачулі кампазітар Эдуард Ханок, вершы Анатолія Папярочнага «Малінаўка». На сцэне з'яўляецца вусаты мужчына з бас-гітарай у руках, і ён зацягнуў малінаўкі, пачуўшы галасок. Гэта быў Александр Ціхановіч, ужо нябожчык. Так, няма яго ўжо некалькі гадоў. І менавіта тады Верасы Александр Ціхановіч вось такім выпадкам праз песню пра малінаўку ён здабыў не толькі славу, ён сустрэў сваю жонку. Гэта была яго партнёрка па сцэне, усім вядомая нам Ядвіга Паплаўская.
І сапраўды верасы заўжды ў нас сэнсуюцца з вусатым дзядзькай з бас-гітарай, гэта Ціхановіч, і жанчына ў акулярах, гэта Паплаўская. Для іх сям'і, для іх гурта увогуле, для нашай Беларусі песня «Малінаўка» шмат у чым стала знакавай. Дарэчы, я шукала такую цікавостку, што Ціхановіч да гэтага часу ніколі не спяваў, ён толькі граў на бас-гітары. І вось менавіта спеў пра Малінаўку, гэта была яго першая такая песня, якою ён заспяваў. Вось так неяк цікава Малінаўка калісьці распачала Новы год 1981. Злучыла людзей на сцэне, стварыла сям'ю. Канешне, гэта ўсё так вобразна, але мне здаецца, гэта вельмі вялікая цікавостка. Ось такая птушачка надзеі, птушка Божага нараджэння. І сапраўды гісторыі пра Малінаўку, легенды пра Малінаўку, яны нам распавядаюць пра такую важнасць. Так, сапраўды важнасць вось гэта з бескарысных учынкаў. І сапраўды каляды гэта той час года, калі мы крыху забываем пра сваё эга, адкідваем яго і спрабуем прыслухацца адзін да аднаго, неяк дапамагчы адзін аднаму. І вось гэтая цяжкая праца птушкі, нагадваю легенду, і гэта яе мэта накіраванасць такая, так, сапраўды гэта былі такія ключыкі да поспеху, незалежна ад таго, маленькі ты ці вялікі, сільны ці слабы. І, канешне, бескарыслівасць. Вось гэтая дабрачыннасць, яна ніколі не застаецца незаўважнай. Вось такія добрыя рэчы распавядаюць нам легенды пра гэтую птушку Божага нараджэння, птушку Раства, Малінаўку. Вось, спадзяюся, кагосьці гэтыя аповеды натхніць, каб пераказаць іх як казку дзеткам. Няхай легенды пра Малінаўку і далей ідуць па нашай краіне, бо птушка вельмі прыгожая, птушка вельмі цікавая, і легенды пра яе вельмі добрыя. Вось. З вами была Анастасія Аўдзевіч. Пакрочым далей у Адвент. З Богом! Легенда пра птушку. Аўтарская праграма Анастасіі Аўдзевіч.